Спачатку больш танныя, чым далей, тым даражэй. Па такім прынцыпе ў гэтым годзе арганізавана выстава-продаж прац маладых мастакоў «Восеньскі салон». На дадзены момант максімум 28 тысяч беларускіх рублёў. Але зусім не па гэтым крытэрыі міжнароднае журы адзначала мастакоў-пераможцаў. Мы запрашаем прадстаўнікоў па-за межамі Беларусі, таму што нам цікава, што было б актуальна і цікава не толькі для жыхароў Беларусі, для прафесіяналаў з Беларусі, але і тых, хто знаходзіцца па-за межамі кантэксту і не ведае прозвіш, не ведае, хто дзе навучаўся, у каго хто быў выкладчыкам. Зацікавілі тыя творы, якія кранаюць такія вострыя пытанні, напрыклад, як пытанне захавання спадчыны, культурнай спадчыны, фотапраект, які падымае пытанне навакольнага асяроддзя і экалагічнай тэматыкі. Усяго ў выставе ўдзельнічаюць 152 мастака і 11 галерэй з Мінска, Брэста і Віцебска. Прэміі атрымалі адразу 3 зусім розных аўтара: Дар'я Сямчук, Андрэй Бусел і Наталья Кацуба. Яшчэ 4 творцаў Дмітрыя Жунова, Сергея Савіча, Романа Аксёнова і Маргарыту Новікаву журы ўзнагародзіла дыпломамі. Але гэта не ўсе вынікі. Да самага заканчэння выставы кожны наведвальнік можа аддаць свой голас за ўдзельніка, чые працы больш спадабаліся. І, канешне, набыць любы твор.